Казки на слушна. Самы лепшы грыб. Казка. Частка другая. Аўтар Алена Масла. Баравічок, пакланіўшыся на растанне грыбу барану, паспяшаўся за імі. Але праз некалькі крокаў застыў, як укопаны. Непрыемны пах вымусіў яго скрывіцца і нават чихнуць. «Будь здароў, не кашляй!» — бадзёрым голасам пажадаў нябачны. «Можаш не набліжацца, здалёк пагукаем». «А вы хто?» — утаропіўся баравічок туды, адкуль чуўся голас. «Ха-ха-ха, смярдзюк звычайны, я яшчэ завуся вясёлкай». Баравічок урэшце разгледзеў новага знаёмага, ад якога ішоў цяжкі дух. Даўгавязы, няхайны з выгляду грыб. «Не зважай, братка, што пахну нясмачна, а шчыра смярджу. Сам чуеш». Тым часам казаў пан Смярдзюк. «Але ўсё адно мяне людзі добра ведаюць і шукаюць. Дакладней, маіх маладых братоў. Бачыш, вакол нібыта які ў зямлю закапаныя. Гэта і ёсць мае маладыя браты. Лекавыя, шмат ад якіх хвароб дапамагаюць. Пастарэўшы, яны стануць, як і я. Будзе ў іх і ножка доўгая, і шапачка, сліззю укрытая. Але моцы лекавай, которой наш род слаўны, тады ўжо не застанецца». «Вы толькі паслухайце, пан Смярдзюк зноў навічкам сваёй моцай выхваляецца». Данёсся з-пад сасны насмешлівы голас. «Калі ўжо і ёсць нехта магутны ў гэтым лесе, дык гэта, бясспрэчна, мы». Крутануўшыся на ножцы, баравічок павярнуўся і ўбачыў два качаны. Адзін рос на свежым пяньку, другі на зямлі. Каля самага ствала сасны якраз побач з дзядулем з пархнелым пнём. Юнак з усімі знаёміцца, а да нас першых павінен быў бы падысці. Задзірыста абвясцілі качаны і адрэкамендаваліся. «Пані грыбная капуста. Таксама рэдкая, малавядомая і ядомая. А яшчэ дрэвы валім, пні са свету зводзім». «Як гэта?» «Проста ад нас на каранях і ствалах жоўта-бурая гніль заводзіцца. Драўніна гніе, значыць». «Дык вы шкодніцы?» — усклікнуў баравічок. «Думай, як хочаш», — чмыхнулі абодва качаны. «Але без нас лес у сметнік ператварыўся б. А так пакрысе мы яго чысцім, пні на друз пераводзім». Пані капуста падалася баравічку задавакай, і ён недаверліва прамовіў. «Так ужо і пераводзіце». «Што праўда, то праўда», — азваўся на недавер баравічка спархнелы пень, які да гэтай пары моўчкі назіраў за падарожжам баравічка па палянцы. «Гэта ўжо я магу пацвердзіць кожны сваёй шчэпкай. Вось такія ж качаны і на мне выраслі, калі я быў свежым пнём, і век мой добра такі скарацілі», — дадаў, уздыхнуўшы дзядуля. «Пані грыбная капуста для мяне сапраўдны самы моцны грыб». У адказ на шчырасць пархнелага пня грыбная капуста ганарыста нацьмулася і задзёрла нос. А грыб-баран і пан Смярдзюк загаварылі разам, даводзячы наваколлю кожны пра сваю адметнасць і рэдкасць. Апусціўшы капялюшык, баравічок стаў пасярод паляны і, слухаючы спрэчку, недаўменна разважаў пра тое, як сталася, што сярод мноства сваякоў менавіта ім, баравікам, выпаў гонар звацца царамі. Раптам лес нібы ўздыхнуў, зашамацелі голлем дрэвы, заспявалі птушкі. «Гэй, баравічок!» — гукнуў дзядуля спархнелы пень. «Сонца ўзыходзіць, вяртайся на сваё месца». «А дзе яно, маё месца?» — уздыхнуў баравічок. «Я выбіўся з-пад зямлі, перакананы ў сваёй выключнасці і марыў ашчаслівіць увесь свет. А тут на адной толькі палянцы грыбоў і рэдкіх, і лекавых, і незвычайных. Як вызначыць, хто з нас лепшы?» І ўсё ж баравічок паціху пабрыў да пня. Стаў уладкоўваць на ранейшае месца сваю тоўстую ножку і са здзіўленнем заўважыў, што яна яшчэ
побольшала, не хацела змяншацца у колішнюю ямку. «А ты падрос, яшчэ пакрапчэў!» — ухваліў дзядуля пень. «Сапраўды, царскі выгляд маеш!» Баравічок, які ад пачатку так ганарыўся сваім паходжаннем, цяпер толькі ўздыхнуў. «Эх, і каму гэта патрэбна?» Толькі дзядуля пень пачаў расказваць баравічку, што кожны слаўны на месцы, падараваным яму маці прыродай, што калі ўжо з'явіўся на гэтым свеце, патрэбны і грыб-баран, і пан Смярдзюх, і нават, як не горка яму прызнаваць, грыбная капуста. Але раптам вохнуў і ўрачыста прамовіў: «Грыбнікі на паляне!» У тое ж імгненне над баравічком навіс цень. Грыбок зірнуў угару і ўбачыў, як перад ім кленчыць дзяўчынка. Вочы яе гараць радасным святлом, а праз імгненне яна гукае: «Татачка, толькі глянь, якога баравічка я знайшла!» «Ах, прыгажун!» — усклікнуў тата. «Нездарма мы з табой такую далеч ішлі. Гэты грыб таго варты. Ведаеш, Крысцінка, баравіка яшчэ белым грыбам завуць, бо толькі ён сушаны не цямнее. Таму і цар сярод грыбоў». «А я думала, цар, бо кожнаму, хто яго знойдзе, многа радасці прыносіць», — выказала згадку дзяўчынка. «Можа і так», — не стаў пярэчыць Крысцінцы тата. «Я і сам баравікам найбольш радуюся, а табе нават зайздрошчу. Так пашчасціла сёння». І вось баравічка, які толькі хвіліну назад маркоціўся і разважаў пра сваю непатрэбнасць, беражліва зрэзала, адлучыла ад мамкі грыбніцы дзяўчынка. Падняла высока, палюбавалася і паклала ў кош да грыбоў, сабраных раней. Дзядуля спархнелы пень гукнуў на раставанне: «Вось я шчаслівіў ты свайго грыбніка!» А радасны баравічок, паглядаючы на белы свет ужо праз пераплёт лазовых пруткоў кошыка, цяпер падарожнічаў па роднай палянцы разам з грыбнікамі. Яны і праўда не ведалі ні пана Грыфалу, ні грыбной капусты, таму браць не сталі. Але, дзівучыся незвычайнаму выгляду грыбоў, сфатаграфавалі іх. А вось яйкі маладой вясёлкі выкапалі і, склаўшы ў асобную торбачку, панеслі дадому рабіць лекі. Крысцінка з татам ішлі і радаваліся, які сёння ім удачлівы дзень выпаў. Уяўлялі, як уразяць усіх знаёмых фотаздымкамі незвычайных грыбоў, як з вясёлкі зробіцца гаючае націранне для балючых дзедавых ног, якой смачнай будзе зімовай парой поліўка сушаных баравікоў. Пад гамонку шчаслівых грыбнікоў баравічок, закалыханы мерным гойданнем кошыка, пачынаў драмаць. Засынаючы, ён думаў о праўдзівасці слоў дзядулі пня. Кожны цар на сваім месцы, а самы лепшы грыб ці не той, хто за жыццё гэтую простую ісціну здольны зразумець і засвоіць. Казка наслушна.